У Беларусі новы міністр культуры Руслан Чарнецкі. Гэта актор тэатра і кіно, які заграў больш за 100 роляў. Господин режиссер, один вопрос. Слушаю вас. Это касается одной из ваших актрис. Кого именно? Веры. Каб ніхто нас не папракнуў, што мы наўмысна паказваем міністра ў нацысцкай форме, вось ён у ролі НКВДшніка. Новы міністр яшчэ і танцор, які больш за 2 гады працаваў у Таиландзе. Очень многие ездили из танцоров туда на контракт, работали не только в Таиланд, но куда. Вот мне предложили в Таиланд, я полетел. Руслан Іосифавіч не толькі танчыць, але і спявае. Мне есть что сказать, есть что спеть. Стоя на белорусской земле. Пра такіх раней казалі: чалавек рэнесансу. Праўда, нават у Лукашэнкі ёсць да яго адно важнае пытанне. Единственный вопрос, можете ли вы этим всем управлять? Геніяльны кадравы крок. Прызначыць міністра, але мець сумневы, што ён усё гэта здолее павалачы. Зрэшты, сумневы ёсць і ў самога новага міністра. Прынамсі, былі год таму. Я с огромным удовольствием могу, так сказать, консультировать или советовать тем людям, чиновникам, депутатам, политикам, ну, скажем так, что для нас, для людей культуры, как для нас, людей культуры, будет лучше. Но для того, чтобы заниматься этим самому, нужно быть как минимум администратором. Я не администратор. Але ў адным Лукашэнка можа быць упэўнены на ўсе 100%. Руслан Чарнецкі — гэта ультралаяльны яму чалавек. Вы даже не представляете, что сейчас произошло. Вы не представляете, кто сейчас войдет в этот зал. Итак, дорогие дамы, встречайте! Президент Республики Беларусь Александр Григорьевич Лукашенко! Так, у верасні 2020 года Чарнецкі вёў пралукашэнкаўскі жаночы форум «За Беларусь». Давайте вместе! Три, четыре! Беларусь не отдадим! Дзясяткі калегаў Чарнецкага выказваліся тады супраць гвалту сілавікоў і фальсіфікацыі прэзідэнцкіх выбараў. Нехта трапіў у турму, нехта страціў працу і быў вымушаны ўцякаць ад пераследу за мяжу. І гэта працягваецца нават цяпер. Чарнецкі ж абраў іншы шлях. Пра Лукашэнку ён выказваецца з асаблівым піетэтам. Мы же его почему батькой зовем? Обрати внимание, как он на нас смотрит. Он смотрит на нас, как на своих детей. Точно так же, как на своих трех сыновей. Точно так же он смотрит и на нас. И он нас любит, каждого из 10 миллионов, без малого. Ну, и ты понимаешь, что человек, который относится к тебе как к своему собственному ребенку, никогда в жизни тебе плохого, вот и тебе лично никогда ничего плохого не сделает. У розных інтэрв'ю новы міністр прызнаецца, што ў 20-м годзе ані секунды не вагаўся, на чыім баку трэба стаць. Ён шчыра не разумее, што не падабалася тым, у каго іншае меркаванне. Жылі ж як людзі, усяго хапала, сытыя, апранутыя. Мы же вот достаточно комфортно жили. Ну, согласитесь. Ну, зачем, если у тебя все хорошо, ну, зачем тебе забивать голову какими-то другими вещами? Але калі трэба, Руслан Чарнецкі можа ўвайсці ў іншую ролю і не пагаджацца сам з сабой. Тады ён ужо асуджае зямныя слабасці чалавека і патрабуе думаць пра вечнае. Если человек заточен только на деньги, ну, я не знаю, что должно произойти для того, чтобы мотивация поменялась и человек задумался о чем-то другом, о более высоком, что ли. Руслану Чарнецкаму 43 гады. Ён нарадзіўся ў Менску. Па першай адукацыі ён аўтаслесар, па другой — актор. Але апошні год ён прымярае на сябе новую ролю, ролю палітыка. У лютым ён стаў дэпутатам так званай палаты прадстаўнікоў. А как вы думаете, нужно ли разбираться в политике и экономике, чтобы стать депутатом? Или достаточно просто быть известной личностью? Обязательно нужно разбираться. Скажем так, я уже лет 5 как. Одно из моих хобби – это, назовем это макроэкономика, ну, в глобальном понимании, геоэкономика и геополитика. То есть я каждый день прогоняю через себя терабайты информации, анализирую, делаю выводы. У выніку гэтых пяцігадовых роздумаў Руслан Чарнецкі прыйшоў да высновы, з якой падзяліўся ў эфіры. СТВ. У нас все очень хорошо, у нас порядок, у нас чистота, красота и великолепие, те же гладь да Божья благодать. У рамках хобі новы міністр прыходзіць і да больш арыгінальных высноваў. У адным з інтэрв'ю Чарнецкі расказаў, што пратэсты ў краіне ў 20-м годзе — гэта вынік таго, што нейкія таямнічыя сілы узяліся за Беларусь. Чаму ўзяліся? Бо падчас кавіду Лукашэнка не захацеў уводзіць у Беларусі локдаун. За нас очень серьезно взялись, особенно после ковида. Потому что наш президент сказал: «Вы как хотите, а я народ не буду закрывать на локдаун». И это еще послужило. То есть там все одно на одно, не только, скажем так, эта фраза и вообще то, что происходило у нас во время ковида, но и это тоже. То бок беларусаў у 20-м годзе на вуліцы вывелі не фальсіфікацыі выбараў, не збіцці людзей сілавікамі, а нехта, хто за мяжой уводзіў локдауны. Чарнецкі хоча, каб так у сусветных падзеях разбіраўся не толькі ён, але і іншыя дзеячы культуры. Ён падтрымлівае ўвядзенне ў культурных ВНУ адмысловых курсаў па паліталогіі. Я считаю, что прям необходимо. Необходимо, ну, потому что надо, ну, несмотря на то, что мы, деятели культуры, мы витаем в облаках зачастую, ну, я тоже такой, почему нет? Там, это профессиональная амортизация, начнем с этого. Нас немножко нужно приземлять. Нам нужно объяснять, что происходит на Земле. Дарэчы, а што адбываецца на зямлі? На зямлі рэалізуецца метадычка Шарпа. Пункт первый. Да. Пункт второй. Да, Да, то есть совершенно сейчас пойдут с цветами, да? Да. Сейчас Да. У 2010 годзе Руслан Чарнецкі скончыў Беларускую дзяржаўную акадэмію мастацтваў. Па спецыяльнасці актор драматычнага тэатра і кіно. Дарэчы, вучыўся ён на курсе у заслужанай артысткі Беларусі Зоі Белахвосцік, акторкі Купалаўскага тэатра, якая пасля 20-га году вымушана была пакінуць краіну. Раней Чарнецкі прызнаваўся, што яму вельмі шкада, што так сталася. Конечно, я отношусь к этому очень плохо. Потому что они уехали, потому что там действительно очень много талантливых ребят было. Но ты ж пойми, что я свои мозги им не вложил. Они взрослые люди. Это их выбор. Новы міністр прапануе шлях вяртання для такіх калегаў, якія павяліся на кагнітыўную вайну, як ён кажа, і не змаглі ў 20-м годзе кантраляваць свае эмоцыі. Как минимум, публичное признание своих ошибок. Но это как минимум честно и благородно. Пасля прызначэння Чарнецкі заявіў, што хоча заняцца экспартам беларускай культуры за мяжу, то бок прадаваць беларускі культурны прадукт. Ён перакананы, што Беларусь можа зарабляць на гэтым вялікія грошы. Нюанс у тым, што многія культурныя дзеячы Беларусі і так ужо там, за мяжой, у вымушанай эміграцыі. А па стане на канец чэрвеня 24 года, паводле ПЭН-цэнтру Беларусі, у краіне больш за 150 палітвязняў — гэта дзеячы культуры, а пяцёра з іх загінулі ў выніку рэпрэсій.